Жыхарка Ельска Наталя Палішук паскардзілася на відэаназіранне, якое устанавілі побач з яе домам. На думку заяўніцы, камеры нібыта могуць адсочваць яе дзеянні, а гэта ўмешальніцтва ў асабістае жыццё. Сітуацыю вывучылі органы міліцыі і супакоілі. Відэаназіранне ахоплівае толькі праезную частку. Жанчыну таксама хвалявала пытанне адвядзення вады з участка суседзяў. На прыёме яна атрымала адказ. Работы службамі жыллёва-камунальнай гаспадаркі ўжо выкананы. Затапленняў не будзе. Пытанне застаецца на кантролі. Ельчанку цікавілі і пытанне будаўніцтва водаправода, уборкі расліннасці паміж сумежнымі участкамі, а таксама догляд суседзяў за хатняй птушкай. На ўсе пытанні дадзены падрабязныя тлумачэнні. Другая кропка візіту губернатара ў раённы цэнтр – камунальнае жыллёва-эксплуатацыйнае прадпрыемства «Ельскае». Кіраўнік рэгіёна сустрэўся з калектывам арганізацыі. Асноўная тэма гутаркі – ключавыя моманты паслання прэзідэнта беларускаму народу і нацыянальнаму сходу. Напрыканцы сустрэчы пытанні з залы. Яны тычыліся работы з насельніцтвам, развіцця лічбавых тэхналогій і падрыхтоўкі маладых кадраў.